Да пачатку навучальнага года засталіся лічаныя дні. У актыўнай фазе падрыхтоўка да школы. Працэс клапотны і нятанны, тым больш, калі школьнік у сям'і не адзін. Брастаўчанка Тацяна Алесік звярнулася па дапамогу ва ўпраўленні па працы, занятасці і сацыяльнай абароны брэсцкага гарвыканкама, таму што ведае, як няпроста сабраць дзіця ў школу. Поўны камплект адзення і канцылярскіх прылад кожны год патрабуе значных укладанняў. Помощь государства идет нам для подготовки детей к школе. Дорого сегодня собирать ребенка в школу? Ну, конечно, дорого, да. А еще когда двое? А еще когда их 4. Вообще всего у меня 4 детей. Да. И 2 ходят в школу, а 2 маленьких. Заявы аб неабходнасці атрымання матэрыяльнай дапамогі ва ўстанове прымаюць з 1 чэрвеня. Кожны дзень, па словах спецыялістаў, прымаюць больш за 100 чалавек. Дапамогу за гэты перыяд ужо атрымалі 2504 сям'і ў Брэсце, у якіх выхоўваюцца каля 5500 школьнікаў. Сума аказанай дапамогі каля 200 000 рублёў. І гэта яшчэ не канчатковыя лічбы. Заяву можна падаць да 31 жніўня. Приходите, пожалуйста, в управление по труду, занятости, социальной защите Брестского горосполкома. Мы находимся по адресу Красногвардейская, 4/1-2 на 1 этаже. У нас ежедневно с 8 до обеда, до часу дня. Мои специалисты нашего управления принимают документы. Вот. Если даже опоздаете, придете в обеденный перерыв, все равно мы вас примем. Шматдзетных бацькоў чакаюць ва ўсіх рэгіёнах вобласці. Звяртацца трэба ў органы па працы, занятасці і сацыяльнай абароне гаррайисполкомаў па месцы рэгістрацыі. В текущем году запланировано оказать эту помощь более 21 000 семей на общую сумму 1 700 000 рублей. Получают все детки, которые учатся в учреждениях общего, среднего и среднего специального образования. Также оказывается помощь малообеспеченным многодетным семьям, территориальными центрами. Не засталіся ў баку прадпрыемствы і арганізацыі па месцы працы бацькоў. Больш за 1200 сем'яў у вобласці атрымалі фінансавую падтрымку. Падключыў да добрай справы Чырвоны крыж. Для сем'яў, дзе некалькі дзяцей, такая падтрымка вельмі адчувальная. Дзякуючы дзяржаўнай падтрымцы, а таксама ўдзелу тэрытарыяльных цэнтраў, прадпрыемстваў і арганізацый, у дарослых ёсць магчымасць сабраць паўнаварты набор школьніка. Софія Бережная, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брест».